Або кідаюць нейкія кпіны табе ўслед. Накшталт таго, от, калі я йду па двары свайго вялікага дома на Танкавым, так я чую, як пенсионеры, которые там сидят, так сказать, и курят, кідаюць мне даволі зневажлівыя, у іх, конечно, у іх, натуральна, вымаўленні зувагі накшталт таго: «Вот пашоў беларускі пісьменнік, такую яго маць». Вот. Гэта, конечно, уражвае. Ну, на нейкі момант. Хаця гэта не начальство, это не кіраўніцтва, это не ўлады. Это элементарные, так сказать, абыватэлі. Вот мои суседзі, нават мои однополчане, ровесники нават. Вот это кепска. Вот. И тут хочется, конечно, некуды пайсці, так сказать, у бок, каб не чулі этого. Так вот, я знайшоў такі прытулак у былой фашыстоўскай Нямеччыне, так сказать, которая была некалі і людзі, которые былі, у тым ліку і маімі ворагамі. Тут я такого не чую. Але я бачу сапраўды, што за гэтыя пасляваенныя гады нямецкі народ, вот, а вот тут я хочу сказать, что нямецкі народ існуе, в адрозненне ад некаторых іншых народаў. І ён подвергся зменам вельмі кардынальным, прычым у вельмі хорошым накірунку, дэмакратычным. Немцы пазбыліся, конечно, пад дзеяннем многіх сіл і многіх фактараў, пазбыліся гэтай самай антыдэмакратычнай сутнасці, нацыяналістычнай, фашыстоўскай, которая их ледзьве была не выкрэсліла со спісу, так сказать, европейских народов, который фашизм ледзьве не ператварыў у варвараў. Так вот, ад гэтага варварства іх за пасляваенныя гады амаль што нічога не засталося. Вот. Ну, па-першае, конечно, змена пакаленняў адбылася, як у кожным народзе. Ну, яна же і ў нас адбывалася. І ў Чаму нас ж мы адбывалася. пайшлі ў адваротны бок? Ну так вот, у нас у тым-то вся і справа, што гісторыя выхоўвала нямецкі народ у дэмакратычным накірунку, у той час, як у таталітарным Савецкім Саюзе это выхаванне ішло у д'ябальскім накірунку. Вот. І таму вот, наши людзі, яны сталі шмат якія, конечно, я маю на увазе старэйшае пакаленне нават. Яны сталі горшымі, чым былі у гады вайны, калі яны змагаліся з фашызмам. Вот. Таму што яны цяпер гатовы змагацца з уласнымі людзьмі. І мы ж бачым, што аднавіць, скажем, рэпрэсіўны рэжым і ў Расіі, і ў Беларусі вельмі лёгка. Это залежыць толькі ад кіраўніцтва, ад кіраўнічых эліт. А глеба для гэтага, яна захавалася ранейшая, бальшавіцкая. Вот, варта толькі кінуць кліч змагацца з ворагамі народа, як самадзейнасць, так сказать, разгарыцца нечуваная. Нават з большым імпэтам, чым это было ў 30-е гады. Вот. А вот Прашу у перерыв. Нямеччыне это немагчыма. Фінал кожнага чалавечага жыцця заўсёды сумны. А для Быкава ён быў сумны ўдвая. Замежжа, на жаль, не стала паратункам. Аднойчы ён прызнаўся: «Усё больш прыходжу да высновы, што трэба жыць дома. Канешне, для тых, у каго ёсць людскі дом, мы ж яго не маем, а адносіны да бяздомных у свеце вядома якія». Хоць і не хацелася, вымушаны былі развітацца. Назаўтра раніцай я адлятаў у Мінск, а Васіль Быкаў вяртаўся са Швецыі да сябе ў Германіі. Не я думаю, што і ён таксама нават не здагадваемся, што гэта наша апошняе спатканне у гэтым жыцці. Развітваемся, развітваемся і ніяк не можам развітацца. Дамаўляемся аб сустрэчы ў яго дома пад Берлінам. Недзе праз год восенню у Мінску я аднойчы націснуў кнопку тэлефоннага аўтаадказчыка і пачуў знаёмы голас. Віктор Нечыпаравіч, гэта Васіль Быкаў. На жаль, я не змагу вас прыняць. Пазней я даведаўся, што менавіта ў гэтыя дні ён тэрмінова ад'язджаў са свайго нямецкага пансіёна ў Прагу. Прэзідэнт Вацлаў Гавел падпісаў яму дазвол на пражыванне ў Чэхіі. Неўзабаве ў Празе яму зробяць анкалагічную аперацыю. Не закончыўшы курс рэабілітацыі, ён раптоўна пакідае Прагу і ляціць у Мінск. У мінскім аэрапорце, сыходзячы па сходах з самалёта, на нейкі момант губляе прытомнасць. Вяртаецца на родную зямлю, каб навечна спачыць у ёй. Вось такая была доўгая Васілёва дарога дадому. На третий год тысячелетия третьего, 22-го скорбного числа Господь сказал истории: заметь его, с ним совесть нации сегодня умерла. Не то чтобы все продались и струсили, когда пришлось жизнь за нее отдать, пророка не осталось в Белоруссии. И правду больше некому сказать. Надеюсь, что не слишком громко сказано. Воюя до конца за честь страны, в судьбе его все так взаимосвязано. Жил как солдат и умер в день войны, 22 июня. И послесловие к стиху. Любил ли он, когда ее покинул? Он знал и видел, что такое смерть. Как блудный сын вернулся он с чужбины на родину больную, умереть. Он был в разлуке с нею недоволен, что за нее нет смысла воевать. Он знал, она больна, как сам он болен, и слег здесь, как в больничную кровать. Он принимал как следствие причины. Он правду знал, что незачем скрывать, и есть болезни, что неизлечимы. Свободы нет, и нечем здесь дышать. Нечысць на зямлю бяду наклікала, перагарадзіла белы дзень гара, засталася Беларусь без Быкова, беднай хатай без гаспадара. Дарагі Васілю, родны Васілю, я ўжо больш не пачую твайго Рыгорка, больш не ўбачу цябе схіленым над рукапісамі, больш не ўбачу твайго прыветлівага позірку, фармальна я не ўбачу, а ён у мяне ўсё то ў маёй душы. Васіль дарагі, Васіль любы. Пасля смерти мамы это моя самая большая страта. Тры святых, тры арыенціры ў маім жыцці былі, ёсць і будуць. Это Бог, мама і Васіль Быкаў. Светлая память твоя, Василий Быков. Господи, прими твою душу и светлая память и вечный покой. Помолимся. Божим духом всякое телесное створение, что звывал смерти дьявола перемог и даровал свету твоему житию, супокой душу заснувшего слуги твоего Василя в месте светлым, месте радостным, месте спокойным, где нема ни болю, ни суму, ни плачу. И мы тебе славу отдаем разом за вечным твоим Отцом, Иисусе святым, добрым и заседанием твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Супокой, Господи, душу заснула слуги Твоего Василя и учини ему вечную память. Бывай, дорогі Василь, бывай, дорогі друже, дякуй, что ты был з нами на землі, что ты застаешься з нами на землі.